Усім прывітанне, я Олег Залеўскі, і мы знаходзімся ва ўрочышчы Барок у 20 кіламетрах ад мяжы з Беларусю. Раз на год гэты лясны масіў становіцца месцам, куды заязджаюцца беларусы з розных краінаў Еўропы. Калісьці тут гучала легендарнае басовішча. Сёння яго працягвае фестываль Тутака. Пасля 2020-го масавага выезду беларусаў з краіны і адкрытай палітыкі ўлады знішчэння беларускага, наша культура і ідэя мусіла стаць трансмежнай, гэта значыць без прывязкі да канкрэтнай тэрыторыі. Цяпер такія месцы, як гэтыя, сталіся не толькі музычным фестывалем, але і магчымасцю сустрэцца, паразмаўляць, пачуць сваю мову і адчуць сябе часткай адной супольнасці. Але ці дастаткова такіх сустрэчаў, каб сказаць, беларуская гісторыя працягваецца? Каб знайсці адказ, мы некалькі дзён правялі разам з тымі, хто прыехаў на Тутаку, музыкамі, інтэлектуаламі, былымі палітвязнямі і звычайнымі ўдзельнікамі фэсту. Адна з першых дыскусій на фестывалі называлася «Гульня працягваецца», але нават яе аўтар, філосаф Уладзімір Мацкевіч, з канчатковымі адказамі не спяшаўся. Я пакуль вось там, зноў жа, устрымоўваючыся ад апублічвання вынікаў, я пакуль вагаюся. І гэта гісторыя не працягваецца, гэта ж зусім іншая гісторыя. Гэта іншая гісторыя. Гісторыя пра тое, як знайсці сяброў, як знайсці кампанію ў эміграцыі. Гісторыя 20-го года гэта зусім пра іншая гісторыя. Яна важная, але сумная. А гэта такія, ведаеце, невідавочныя плюсы гэтай гісторыі. А што адкуль? Ну, у Беластока даўно жыву, ўжо вельмі даўно. Гэта кампанія з усіх мясцін Беларусі, якія тут апынуліся пасля 20-го году. Шмат хто пасля, а некаторыя і перад 20-м, так што мы тут з розных месцаў абсалютна. Але 20-й год нас аб'яднаў. Мы прыехалі з Клайпеда, а ў Клайпеду мы прыехалі ў 2022 годзе. Вось. І спачатку мы там просто стараліся знаёміцца з людзьмі, і мы зразумелі, што нам трэба абазначаць сябе у горадзе. І мы заснавалі арганізацыю, а яшчэ год таму назад мы адкрылі невялічкую прастору, якая называецца «Прастора для добрых беларускіх ідэй». У соцсетках Тутаку сёлета абмяркоўвалі актыўна. Вось непасрэдна на фестываль, прынамсі на вока, прыехала менш людзей, чым летась. Змяніўся і сам фармат. Канцэртную праграму скарацілі, затое паболела дыскусій, сустрэчаў і майстар-класаў. А галоўнае, упершыню арганізатары зрабілі ўваход платным. Квіток для дарослага каштаваў ад 35 до 48 еўраў, у залежнасці ад варыянту, з кемпінгам ці без. Разам з дарогай, харчаваннем і іншымі выдаткамі паездка для дваіх магла каштаваць каля 300 еўраў. Для многіх беларускіх іммігрантаў гэта адчувальная сума. Так дорага, як любы фестываль, а з'ездзіце на нейкі іншы. Што вы любіце? Рок любіце? З'ездзіце на рок-фестываль. Колькі гэта будзе каштаваць? Колькі будзе каштаваць квіток, кемпінг, піва там і так далей. Так. Тут такая канцэнтрацыя культур. У нас такога няма у Клайпедзе. То бок у нас няма там майстар-класу. Ты не ўбачыш ужывую гэтых людзей, якіх ты бачыш у інтэрнетах, але тут можа ўсіх пабачыць ужывую, лезці, падысці, паціснуць руку. То бок для мяне гэта вельмі каштоўна. 3, 2, погнали! Анастасія Рыдлеўская на Тутака! Я туды потрапіла в музычнай індустрыі. Я яшчэ не там. Гэта некая лімба, я не ў індустрыі. Міграцыя страшная. Заўсёды няма грошай. Кожны месяц я не ведаю, ці змагу я заплаціць за аренду, я не ведаю. Калі ты артыст, патрэбна ведаць, што гэта рызык. У мяне няма іншага шляха, няма яго, не магу я. Калі я гэта не буду рабіць, не будзе мяне. Гэта пачатак 23-го года. У мяне была манія, і калі я была ў гэтай маніі, я проста прачнулася раніцай і запытала сябе, чаму свет не ведае такую геніяльную артыстку, як я. Адказ быў, таму што ты нічога не робіш. Так гэта ж не праблема. Я пачала запісваць, і за тыдзень запісала першы альбом і выклала. Усё было, але страх не дазваляў мне паказваць.
быў свабодны ад турбот сваіх, але сёння зноў я бачу іх, сустрэўся з раптам я, сёння я. Кожнае імгненне ў нас гэта пачатак чагосьці. Пытанне, чаго гэта пачатак, залежыць толькі ад нас. То бок, той, хто вырашыў, што гэта скончылася ўжо для яго, можа, для яго сапраўды скончылася. Але яно дакладна не скончылася для ўсіх нас разам і для Беларусі таксама. То бок, тая сітуацыя, з якой мы знаходзімся з 2020 года, гэта штучна створаная, ненатуральная сітуацыя, якая не можа, яна вельмі нестабільная. Ну, то бок, яна не можа цягнуцца бясконца. Яна калісьці скончыцца. І калі яно пачне сканчацца, гэта будзе сапраўдны пачатак. А 20-й год быў 20-й год, і гэта быў эпізод, вельмі важны для нас эпізод. Там быў свой пачатак, там было сваё прыпыненне, але дагэтуль я не магу сказаць, што гісторыя 20-го года скончылася. Асабіста для мяне яна не скончылася, і для тых людзей, якія і тут збіраюцца на фэсце, якія сядзяць за кратамі, якія чакаюць Беларусі, яна дакладна не скончылася і не скончыцца, пакуль яна не скончыцца насамрэч. Значит, что такое строй белорусский, да, гомельский? Это сорочка, так, на сорочку апранаўся андарак. Андарак рабіўся з воўны, вы можете паглядзець, какой он, ну, это натуральная воўна. І вось на андарак апранаўся, што апранаўся? Правильно, фартух, так. Да андаракаў мы яшчэ вернемся, а пакуль людзі, якія таксама па-свойму працягваюць гэтую гульню, толькі ўжо на палітычнай і дыпламатычнай сцэнах. Staramy się w miarę przyjmować też taką tradycję właśnie wcześniejszego festiwalu Bosowiszcza, żeby raczej nie wykorzystywać języka rosyjskiego. Nie, uciekasz, to bardzo ważne, to na Ukrainie się pokazało, jak to jest ważne. Nie? Język absolutnie kluczem. Nikt lepiej niż Polacy nie rozumie, co jest stalinizm i co jest łukaszenizm. No to właśnie jest to samo. Bo w Brukseli trzeba właśnie powtarzać, przywoływać, powielać, mówić o dyktaturze, bo oni po prostu nie wierzą, że to jest możliwe. Nie? Znaczy nie są w stanie sobie wyobrazić. Nie? Bo nigdy nie żyli pod dyktaturą. Nie, no. A w Polsce jak pan uważa, czy ta pamięć, no, pan politykiem jest, wśród polityków pewnie jest, a społeczeństwo to teraz obchodzi w ogóle, że w sąsiedni kraj, mianowicie co się tam dzieje i że tam jest dyktatura? Ja myślę, że w części tak, tylko Polacy nie mają takiej wyobraźni, bo uważają, że następne pokolenia żyją w wolnym kraju, żyją w Unii Europejskiej, w NATO, są bezpieczni, nie mają takiej wyobraźni. To są sprawy ich rodziców czy dziadków. Oni już zawsze funkcjonują bez paszportów, mają Schengen, mają wolność, także do wolności łatwo się przyzwyczaić. Чаму я наогул знаходзілася ў Беларусі? Таму што я па сваёй наіўнасці падумала, ну окей, калі я зараз уцяку, там 21-22 год, у меня не будзе магчымасці вярнуцца і жыць у Беларусі. И я так подумала, ну окей, домова у меня такая была негласная, режим про это не ведал с режимом, типу, я окей, отсижу ни за что, ни про что, але потом у меня будет магчымасць жыць у Беларусі. Но я не угадала. З одного боку я сидела, а з другого боку я опынулася на выгнанні, так, и это я лічу, что додатковое покарание за одно и то же. Теперь я живу в Белостоку. Мне подобаецца это город, мне вельмі падабаецца Польша, мне падабаюцца люди, все классно, але я хочу додому. Я абсолютно, ну то есть я хотела бы, чтобы мой сын тут застаўся жить, вучиться и жить, потому что тут реально больше магчымасцяў. Ну, а я уже чекаю любого момента, как вернуться. Вот прям вот першым цягніком ці першым аўтобусам. Я б уже дожила дома, я б уже вось. І на вот формаце, калі бы Лукашенко даў гарантыі, вот як ён даў па чобуту, магчыма, я бы і на такое пагадзілась бы. Не толькі вярнуцца ў дэмакратычную Беларусь, але вярнуцца пад нейкія гарантыі. А зараз эксклюзивная частка нашага рэпартажа. Мы пакажам спадарству бэкстейдж галоўнай сцэны тутакі. Вось і правадніком у гэтым у нас будзе адзін з хэдлайнераў сённяшняга вечара, рэпер Вінсент. Ось, калі ласка, Вінсент, Белсад, Святлана Ціхановська. О, глядзі, спадарыня прэзідэнт і Вінсент і Белсад Чорнаброва чамусьці разам побач з прэзідэнтам. Ну, добра. Яшчэ побач з спадарыняй прэзідэнт ёсць вогнетушитель, а ў нас няма. Цікавы факт. Трэба будзе прааналізаваць.
Наливаем водичку, так. Вось. Вы будете водичку пить? А чай с малиновым вареньем? Вось. Ну, что нам сказать? Нам трэба, галоўнае, вода. Нам, артыстам і ўвогуле всем людям. На сцэне я выступаў апошні раз даўным-давно. Я быў вымушаны першую эміграцыю сваю здзейсніць пасля фільма «Жыве Беларусь» яшчэ ў 2011 годзе. І атрымліваецца так, што у 2020 годзе, калі гэта ўсё адбылося, для мяне гэта ўжо была другая эміграцыя. Вельмі цяжка даўся вось гэты 2020 год, потому што былі вельмі моцныя надзеі, і потым як бы нічога не пісалася, вот шчыра кажучы. А зараз ужо неяк час прайшоў, адпусціла і пачалі пісацца новыя песні, і з'явіўся новы матэрыял. Сёння вось на канцэрце будзе фактычна палова новых песень. Вот. Вельмі класныя такія іншыя песні, которых Вінсент як бы раней не пісаў. У 89 годзе, перад распадам гэтага гробанага саўка, у Менску колькі людзей па-беларуску размаўляла? Я думаю, што некалькі чалавек на ўвесь горад, как бы, ну, шчыра кажучы. Сёння, значит, 2026 год, ужо тысячи людзей размаўляюць па-беларуску. Тысячи. Гульня працягваецца ў тым, што трэба пашыраць нашу культуру і наш сігнал, якім з'яўляецца нашая мова, нашыя песні на нашай мове, нашая літаратура, і нашыя фільмы на беларускай мове. І наша гульня заключаецца ў тым, каб гэта пашыраць і каб мы шырыліся. І мы гэта робім. І ў нас гэта вельмі добра атрымліваецца. Перформанс называется «Скрытые смыслы». Идея в том, что на одном холсте все желающие могут зафиксировать те важные слова, которые у них есть в данный момент, и это все потом будет законсервировано в некую матрицу смыслов. Я бывший директор музея Витебского центра современного искусства, который закрыли. Я художник. Я уехал и живу совсем другой жизнью теперь. Я занимался музеем, я строил музей, я очень много всего сделал. Ну, так получилось. Что теперь строите? Я? Ну, строю смыслы. Я занимаюсь белорусским искусством, то есть мне очень хочется, чтобы белорусское искусство было белорусским искусством, по-настоящему круто, потому что очень большой потенциал у белорусского искусства, и очень много хороших художников в Беларуси осталось, и они есть, они хорошие, и неважно, какие у них взгляды даже, да, потому что это все пена, все пройдет. Життям ризикуючи, я рокотав. Хотелось бы заставаться юристом. Не в сенсі працы у полі, як то кажуть, у юрисдикції польської, наприклад, там, ці ангельської, а ў сэнсе тым, што мяне турбуюць юрыдычныя праблемы, я займаюся пэўнымі праектамі, і хутчэй за ўсё атрымаецца наступным годам паехаць у Амерыку, топовыя юрыдычныя школы, зрабіць там лекцыю менавіта пра наша права, асаблівасці юрыдычныя, якія ў нас пачаліся здаўня, яшчэ да 20-го года, і да чаго яны прывялі, да якіх вынікаў. То бок гэтую гісторыю, мне здаецца, трэба ведаць і ў Амерыцы, і ў пэўных еўрапейскіх краінах. До мяне працавалі іншыя валанцёры, і як бы вось мы падмяняем адно аднаго, каб
усе былі ў рэсурсе, бо дзеці это людзі, якія патрабуюць рэсурсаў, каб нікога не згубіць, каб з усімі ўсё было ў парадку, каб усе былі жывыя, здаровыя. Это самае галоўнае. Я насамрэч моцны скептык і песіміст, але я лічу, што наш гэты скепсіс і песімізм не мусіць замінаць рабіць нешта тут і цяпер. То бок так мы не ведаем дакладна, калі і куды прывядзе наш шлях. Мы не можам сказаць, што вось сабраўшыся тут і цяпер, праз паўгады мы апынемся ў Беларусі ці там праз год. Не, такога не будзе, але з гэтых дробных маленькіх кропель складаецца наш шлях і складаецца гэты акіян беларускасці, бо іначай ніяк. А што, калі не рабіць? Проста давайте уявім, калі мы не робім тутаку, мы не робім той ці іншы фестываль, мы не робім ніякія лакальныя сустрэчы. Што тады застаецца? Тады проста беларусам мы растварымся, як бы, і гэта у масе там іншых культур. Вы верыце ў вяртанне? Веру, пытанне калі? У нас асноўная задача ўсіх беларусаў быць беларусамі. То бок гэта зараз самае істотнае, асабліва калі быў выгнанні. І беларусы, якія ў Беларусі, ім яшчэ цяжэй, таму што зараз беларуская мова, як мы ведаем, з'яўляецца нейкім такім прыкметай, што штосьці не так, трэба паглядзець у тэлефон, трыангуляцыю, там яшчэ штосьці пашукаць. Зноў мы знаходзімся ў сітуацыі, калі вельмі істотна заставацца беларусамі, бо нацыянальная ідэнтычнасць гэта ўсё ж такі не каб не было вайны, а каб было асведамленне, што беларуская нацыя ёсць, і яна адметная. І ганарыцца гэтым і памятаць пра сваю мову. І вось над гэтым працаваць можа кожны. Тут не трэба быць ні палітыкам, ні пісьменнікам, ні бардам, то адчыніў кніжку і працуеш там. Уключыў там YouTube, калі не чытаеш кніжкі, і працуеш. І гэтую гісторыю праз сябе прапускаеш і пачынаеш яе трансліраваць. У кожнага свая будзе Беларусь, у кожная свая гісторыя Беларусі. Ружу, ружу, увогуле было так неяк незвыкла, тому што папярэднія 2 гады было ўсё там. Вельмі падабаецца, што ў гэтым годзе ёсць дзіцячая пляцоўка. Это прям плюсик. Таму што дзеці часцей за ўсё ўвогуле не ведаюць, што ім тут рабіць. Ну, тыпу, мама, а што, а дзе, а як? Агулам падабаецца. Вельмі такая сямейная гісторыя, вельмі прыемная, шмат людзей, шмат эмоцый, шмат усяго. Тутака 24, тутака 25, тутака 26. Так. Калі вось ацэнкі даваць па 5-бальнай сістэме? Ну, першая лепшая, таму што была самая першая, это такі момант, які не забудзецца, яна была самая лепшая. У прошлым годзе таксама было прышпільна, там «Дай дарогу», «Наві бэнд», шмат гуртоў такіх вельмі знакамітых. Гэты год мне падабаецца нават больш, чым папярэдні. Па-перша, новы фармат, які цікава, і па-другое, з партнёркай прыехаў.